Прывітаннечка, гэта крынж тыдня, праграма на Еўрарадыё, дзе мы смеемся з нахабнай махровай прапаганды і яе ідыёцкіх наступстваў. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра ўсходніх суседзяў. Чым далей, тым больш крынжова выглядае тое, што яны выдумляюць і робяць. Зараз будзем разбірацца, што да чаго. Невыдуманыя гісторыі, пра якія немагчыма маўчаць. Дырэктар нацыянальнай бібліятэкі Вадзім Гігін расказаў пра літоўскую жанчыну, якая даслала ў Беларусь ліст з незвычайнай просьбай запісаць на флешку савецкія песні і перадаць праз мяжу. В Литве сейчас невозможно ни песни послушать на русском языке, советские уж тем более песни. И она попросила, чтобы мы на флешке передали ей информацию. Нужно думать меры предосторожности. Я и фамилию не могу назвать, чтобы ей не навредить. Нават складана сказаць, на якую аўдыторыю разлічаная гэтая хлусня. Усе савецкія песні у вялікай колькасці ёсць на Ютубе і іншых сервісах. Слухай, не хачу. А мяркуючы па просьбе запісаць песні менавіта на флешку, кампутар невыдуманая літоўская жанчына мае. Але флешка для такого выпадку неяк занадта тэхналагічна. Я думаю, савецкія песні лепш запісваць на касету. Хіба што так атрымаецца яшчэ больш настальгічна. Першая ракетка свету, Арына Сабаленка, на некалькі гадзінаў прыляцела ў Беларусь. Яна паўдзельнічала ў адкрыцці тэнісных кортаў свайго імя і, мяркуючы па ўсім, з'ехала так хутка, што нават не паспела сустрэцца з Лукашэнкам. Ну, ці ён не паспеў з ёю сустрэцца. Але крынж не ў гэтым. Паглядзіце, як Сабаленка сустракалі ў мінскім аэрапорце. Чырвоны дыван, хлеб-соль, лубочныя песні-пляскі і пёс, які афігевае ад усяго не менш за бразільскага жаніха-тэнісісткі, сапраўдны паноптыкум. Напэўна, вы чулі, што за адзін тыдзень стала вядома пра закрыццё адразу 3 нацыянальна арыентаваных беларускіх крамаў. Не будзе больш вопраткі і аксесуараў ад брэндаў «Гонар» і «ЛСТР», не будзе этнакрамы «Рагна». Улады Беларусі уласнаруч знішчаюць сваю культуру, а наўзамен таму, з чым яны змагаюцца, прыходзіць вось гэта. Сваіх беларускіх песень-то нема. Абавязкова трэба рабіць кавер на групу Нэнсі. Сорамна ад гэтага татальнага засілля расійскай папсы. Мінскі метрапалітэн вырашыў паўдзельнічаць у флэшмобе «Ты ў форме, калі ты ў форме». Ну, паглядзіце самі, што ў іх атрымалася. Мараль, я так разумею, такая. Апрані форму, і ўсё ў цябе будзе добра. І нават ад паноса яна ўратуе. Прабачце, але працягнем туалетную тэму. Вельмі дзіўную рэкламу апублікавала ў сваіх соцсетках беларускае выдавецтва «Янушкевіч». Тихо.
Ты самоценник. Хороший маркетинг. И он и прибиральный хорош. Не насытишься, не налижешься. До речі, на розпродаж. Команда! Всім руки мыть! Зінаїда Юрівна, так само датычыцца. А чаму не? Рэагуем на павевы часу, тэсцем інавацыйныя мадэлі кніжнага маркетынгу, каментуюць гэтае відэа выдаўцы. А давайте ўсё ж такі не. Бо кніжка ў прыбіральні можа быць патрэбная для дзвюх рэчаў. Першая, каб чытаць. А другая, лепш пра гэта не думаць. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.